Давайте пачнем с акта аб дэмакратыі які будзе зараз разглядацца бліэйшым часам у кангрэсе ЗША абноўлены уже гэты акт але вернемся троху ў гісторыю Я ведаю што до да самогого з'яўлення гэтага документа спрчыніўся наш сённяшні гость Нанатоль Лебедька якім чынамимм чынам вы прымусілі кіраўніцтва ЗША, прыняць це распрацаваць як там это правильно сказаць цэлы акт аб дэмакраты ў Барусі ну, добрая прапанова Таму што я надае магчымасць зрабіць невялікі піар і магчыма адказаць крытыкам на пытанне якая там карысць з беларускай палітыкі беларускіх палітыкаў так лёс мяне звёў у свой час з кангрэсменамі кіраўнікй хельсінскай групы гэта якраз тая частка кангрэса ЗШ якая працуе у парламенцкай ассамблеі аБе і знаёмства пералоў ну такую добрую супрацу канггресссмен Крысстафер Смит у 99 годзе калі не памыляюся мы з ім пазнаёміліся і пачалі нават сябраваць і так это была моя ідэя паспрабаваць зрабіць нешта такое што дасць магчымасць сістэмнай працы по беларускарусму кейсу як зараз модно казаць і тады з'вілася эта ідэя прыняць законодаўчы акт які стане правым падмуркам для того каб Америка сістэмна працавала по Беларусі і фактычна першаны аўтараны ты хто пісаў прапановы першы акт ён быў напісаны не толькі кристофером смиттом конгрессменам але Анатто беейка Я думаю вы скажетжаце рыстафер смитт пад дыктоўку Анаттоля Лебецька записываваў Ну, ну э, так не бывае у прынцыпе калі мы ведаем крыху што такое парламентарызм цэлым і у прыватнасці канггресс ЗША але я, я скажу хто яшчэ быў у аўтары вот першага варыята акта аб дэмакратыі Вінцуквячорка Андрей аннікаў і з міцер Бандаренко вось мы у чатырох якраз былі у Вашынгтоне і вот так скажем накідвалі нейкі першыя намёткі што б мог утрымліваць гэты акт і таму скажу гэта вот насамрэч акт які ўжо працуе сам па сабе ён даў жыццё, Ну, без перабольшвання сотням ініцыятыў падтрымка медыя падтрымка праваабаронцаў это падтрымка сотен тысяч людзей Так што я просто шчаслівы што с спрчыніся до гэтага А зараз акт працуе мяняюцца там сааўтары але Крысстыфер смитт застаецца ў кангрэсе і застаецца адным з тых хто лабію Беларусь але ось адразу два пытання новыя абноўлены гэты акт які зараз вось вынесены на разгляд як ён адрозніваецца ну не ад перша пачаткова але ад апошняй яго версій что там новага что там значнага ну фундамент той самы гэта белеларусь у цэнтры увагі конечно ёсць пэўная спецыфіка это спецыфіка ў тым што калі мы пачыналі то гэтую працу над актам то тады у белеларусі ну, быў аўтарытарны рэж а зараз дыкттатура то бок мяняюцца акцэнты мяняюцца фармулёўкі яны становяятся больш жорсткімі больш катэгарычнымі што нязмна гэта разам з актам ідзе падтрымка грамадзянскай супольнасці палітвязняў незалежных медыя Але ўсё ж такі першапачатковая мэта была ну нейкім чынам спр паспрыяць змене рэжма у Беларусі у гэтым накірунку ўсё ж такі працуе не працуе Ну не ставіць сваёй мэтай канггрессс ЗША там змяніць нейкі рэжым. Я падштурхоўваюць ладай не толькі ў Б белеларусі і беларускі рэжым да нейкіх пэўных стандартаў. Вот такой мэтай что там замяніць лукашенко там на ціхановскую ці на, на пазняка ну натуральна никто не ставіць але вочка у беларусі были свабодныя сумленные выборы Ну так гэта задача і яна абсалютна лагічная тому что белеларусія краіна узяла на сябе пэўныя абавязкі подпісала шэраг міжнародных дакументаў узяла на на сябе але я на іх не выконвае ну, вот амерыканцы таксама як і літоўцы і палякі і усе астатнія кажуць беларускаму режиму ну калі поставилілі подпіс то будьте ласкавы выконвайце гэта давайте зробім так каб у Беларусі были свабодныя субленныя выборы а беларусы 7 мільёнаў выбаршчыкаў у Б беларусі будуць вызначаць хто мусіць быць каля ўлады можа і Лашенко или давайте палейым кожны голосас Вось такая стратегія закладзена ў палітычныя рашэнні якія прымаюцца ў Вашингтоне.